под дулом аўтамата. Іх вялі пад дулом аўтамата Мікалая, Веру, Лізавету. Помніць, як сягоння Вольга катаў, знішчыўшых сародзічаў са свету. Ёй было на той час 11. Помніць, як пыталіся: «Дзе тата? Гавары, пабег у стог хавацца, а не скажаш, пойдзеце за краты». Не сказала, вытаўклі іх з хаты, у плечы аўтаматамі фашысты. А за што? Ніхто ж не вінаваты. Лёс дзіцячы, як крынічка, чысты, назаўжды запомніла дзяўчына страх і роспач у вачах сястронак. Верачцы 17, як былінка, белыя твары Лізы, як рамонак. 30 чалавек арыштавалі ў той дзень, як помства за машыну, што на днях за вёскаю зарвалі партызаны ў бойце за айчыну. Арыштантаў у гумно сагналі 5 сямей, дарослых і іх дзетак, а пазней за вёскай расстралялі без суда, без следства і без сведак. Як казала Вользіна бабуля, здаў мясцовы солтыс іх фашыстам, атрымаў і ён за грэх свою кулю, рэшту партызанскую са свістам. На ўскрайку вёскі Шарашэва спяць яны пад плітамі граніта. Вырасла на гэтым месцы дрэва у памяць, што ніхто з іх не забыты.